Вітанкі, мяне зовут Кацярына, гэта канал Кот, і я ўжо раздражнёная, таму што гэта немагчыма, я не ведаю, што зрабіць, каб нармальна запісаць гук Resident Evil 2. Чаму? Як і была ў праблема з дэмка нейкім чынам перакрывае, ну і сама гульня перакрывае OBS, то бок я не магу выклікаць менеджер задач ці яшчэ штосьці. Вау, я не ведаю, я нейкі іншы рэжым у OBS тут паспрабавала, падаецца, гук гульні ён усё ж такі запісвае, але выбачайце, я не ведаю, якой увогуле гэта будзе якасці, таму што незразумела. Я ў прынцыпе спадзяюся, што нейкі гук тут будзе, таму што я кажу, я вытраціла на гэта больш часу, чым планавала, бо у тэорыі я ўжо павінна была ў гэты момант скончваць запіс першай серыі, але як выйшла. Так што спадзяюся, ўсё тут будзе нармальна. Прынамсі, гукі, падаецца, ўсё астатняе я ў самой гульне наладзіла. Вось, калі што, так, у нас ёсць тут, так як я не з звычайнай сям'і, а з багатай, у нас з вамі ёсць дадатковыя касцюмы, акрамя ось такіх, у нас яшчэ ёсць вось Леон Нуар і Леон Шэрыф. У Клэр у нас з вамі ёсць Нуар, ёсць... Ой, не-не-не-не-не-не-не-не! Не ты! Так, пакуль давайте з гэтымі пабегаем. Калі пройдзем гульню, нам падаецца, дадуць вось гэта з арыгінальнай Resident Evil 2 гульні касцюмчыкі. Вось, а акрамя гэтага там яшчэ ёсць розныя касцюмы, каля таго, вось. Калі што, гэта не падумайце, я не пачынала гуляць, я проста намагалася зразумець, запісваецца гук ці не, таму мы з вамі вось новую гульню пачнем. Калі мне памяць меня не подводзіць, то арыгінальна, мне падаецца, спачатку трэба было за Клэр, а потым за Леона. Но пайшлі за Леона. Пойдзем у стандартны. Я не хачу паміраць у хардкордзе кожную секунду. Але і хаця тут просты, таксама непросты. Загадка. Ух. Добра. Паглядзім мультики спачатку, давайте з вами. Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes. Oh, I believe you, buddy. I believe you. Just tell us a story. Tell us a story. Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk. Whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have? No, man, I barely had a buzz on. Oh, come on. Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse. Like a walking corpse, man. Sounds like my wife. I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night. All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right? Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth in you. I'll just attack somebody. Oh, come on. Just getting good. I need some sleep. Oh, shit! What do I do? What am I gonna do?
one's around. That's weird. Да, вось гэта хтосьці варэнне, канешне, разбіў. О, мамка, канешне, дасць. Ты ходить будешь? Не хочу ходить, хочу бегать. Ой, ну выбачай. Цукровый ты. Так, ага, пакуль біцца, драцца мы нічога не можам, толькі хадзіць, глядзець. Можам у машынку паглядзець? Не. А я хацела бібікнуць. Ведаеце, можа міліцейская машынка робіць біп-біп-біп-біп. Да, я так уявляю, як робяць міліцейскія машынкі. Эх. Ну, пайшлі. Сойдзем. Hello? Anybody there? Something's not right. Да ты что? Так. Леон, пока ніхто не бачить, бери цукерку. Бери цукерку. Ну і дурак. Так, я чую гуки ось там, і ось десь ось тут. Попереджую, я буду гучно віщать. You all right? Ага. Ён виглядає, що він у порядку. Don't move. I'll be back for you. Та йому як ніяк усе ровно. Лявон! Халявная хавка. Бери кушать. Ой. А. У меня есть стрельба? Не, у меня ничего нема. А. Stop moving. Officer, you need help? Stay back, sir. I got this. Help me. Freeze! I'll shoot! О! Згодная. Згодная, Леон. Fucking hell. Лявон, які ти слова ведаєш? Все? Боже, яка драматична музика. На усілякі. Да. Куль у нас больше нема. Музыка, да сконч ты уже. О! Не ведаю што, але мы некі ключик придбали. Да, давай сюди. Угу. Гульня нас трошки яшчэ навучае. Да. Чалік мог паесці піцы, але вырашыў паесці іншага чалавечка. Дарэчы, мапа у нас уже... Мапы тут няма. Угу. Тут штосьці.
ось якраз таки давайте візьмемо ключик. Використовуємо. О, до відзення. Я закрасла. Беги! Не стой! Don't shoot! Get down! А у нас же куля скончилася. Не? You alright? Yeah, I think so. Thanks. You can thank me later, when we're safe. Holy shit. Come on! Get in! Hold on. Только не давайте мне кировать. Мы помрем праз секунду. What the hell is going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. You are? Claire. Claire Redfield. Live around here? No. I'm looking for my brother. He's a cop too. Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore. Калі што, на экране зараз спіс людзей, хто будзе вінны у маіх начных кашмарах. Калі не памыляюся, калі выходзіла арыгінальная Resident Evil 2, вось гульня, не пра кіно, то яны заснялі нават лайф-экшн трэйлер па тыпу. Калі я не памыляюся. Я просто не памятаю, гэта было до выхаду гульні ці ўжо пасля. Resident Evil 2. Пристанак зла. Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need. God, this is so unreal. Police station's not much farther. They'll know something. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no No, survivors? there's survivors. It's a big city. There has to be. Looks like we're walking from here. А може поїдемо далі неяк? По тротуарам. More like running. Yeah, good call. Leon, we gotta back up. What the? О, гэта той чалік спачатку. А, памянем. Holy shit. There, get out. Get out now! I can't! Hold on! Ух.
Ой-ой-ой-ой-ой. У меня аж на ребры заныли. Claire! Claire, you okay? Цікаве питання у гэтых абставінах. Yeah, I'm alright. How about you? Can't stay here, it's not safe. Go on ahead. I'll meet you at the station. I'll be there. Який ти будеш там? This is Давай, out of control. давай, давай. А куди бігти? Куди бігти? На-на-на-на-на-на-на-на. Не чапайте мене, не чапайте. О, бляха, о, бляха. А тут есть мапа, стойте, стойте, стойте. Блин, а где он? У меня немає куль. Братик, братенник. Коли ласка, не тупи. Вай, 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 вай. Я бегаю по колу, тому що я не розумію, куди мені бігти. Я тупая. Ви, коли я ще не зрозумію. Я можу залізти у машину? Я не можу. А, о, може туди? Може туди? Ні. It's every Ой, а ти-то куди лізеш? all turned. Сюди? Жовтий, звичайно, покажчик того, що треба йти сюди. There it is, Да? the station. Ми добігли? Правда? Я на окулярах ні холєри не бачу. Ну, бо у мене з одного боку і потрібні нові окуляри. О, братка, ти куди? Ти откуда? Не-не-не, фу, фу, фу. Дрянная собачка, дрянная собачка. Фу, фу, фу. Що ти свою... Зачивка у меня. Можем... Теперь мапа... О! О! Мапа есть, тут нічого нема. Все зрозуміло. Ой-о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 й. Ну на усіляких глядимся. Пацаны усё равно за кратами. Фу. Так, вось тут мы уже трошки былі ў дэмцы. Мы тут гэта таго, гэтага. Трошки ведаем. Is anybody here? Во! Бярэм. А у нас ключ з намі застаўся? Навошта ён нам? Ну, хоць колькі-то. О, мультики зараз зноў паглядзім, давайте. There has to be someone here. Not good. David, Marvin, you there? I found a way out. It's in here. Обдымашки! Send reinforcements. East hallway. Нема обдымашек. I gotta find that guy. Там можем про себе неяк поклапотимся. Так, гэта якраз таки... Фух. Ну, возьмем. Фигли нам. Так, а тебе... Ну, мне падаецца, гэты ключик нам... Не патрэбен? Хм. Так, що у нас по зброї? У нас... Що там, так би мовити? А, гэта у меня двойка. Зброї
Ну що, пошли? Перший сейф. Ага. А для яго нейкі, можливо, спецыяльныя патрэбныя. А можливо, я просто што ўставіла, таму яны... Так. Гэта мы ведаем ужо, нам патрэбен нож. Всялякія тут штучкі-дручкі шукаем. Так, вось гэтую мы памятаем, нам патрэбны для гэтай статуі. Так, дзесьці у нас яшчэ былі. Давайте пакуль на гэта пераключымся ради цікавосткі. Нам жа далі. Так. Тут у нас... Не памятаю. Падаецца, тут у мяне нічога не было. Было з таго боку. Цікава, а ён калі перапранецца? Калі што, мы яго самі перапранем. Хе-хе. Дарэчы, пакуль у нас тут трошки ціха, пакуль камбінацыю не будзем чапаць. Хочу сказаць, што мой кантрольчык да мяне прыехаў, і я намагаюся зрабіць нават відэо наконт гэтага. Але там, як заўжды, пайшлі тэхнічныя шакаладкі, таму трэба трошки будзе нешта перарабіць. Але спадзяюся, прынамсі, вокладку я ўжо намалявала. Сюды подаць? Так, ну зразумела. Значыць, што мы робім? Мы спачатку кулькі з гэтага пісталетіка, таго гэтага, а потым яго пакладзем і перайдзем на той пісталет, які нам далі як дадатковую зброю. Я не разумею, що это за гук? Гэта у яго-то, типу, мокрае адзенне, і яно робіць такія гукі? Прикольно. Калі так, то прикольно. Ага, давай. Поехали. Поползли. Фу-фу-фу-фу-фу. Ил. Okay. Так. Ага, нам трэба ось гэтая нейкая штучка сюды, у нас яе пакуль няма. Перад тым, как глядзім на мапу. Так, у нас тут чыста. Нам ось туды трэба будзе. Ідзем паціхеньку. Бо паміраць што не хочацца на самым пачатку гульні. Так. Допустить? Не. Добра. Вы чули? Это... Тихо. Не. You got this. Лявон, афірмації не допомагають. Ми лашпери, Лявон. Ага. Тут у нас... Прошлый раз гэты чалік тут як ляжаў, так ляжаў. Лежать будешь? Здається, так. Патрончики. Так, тут у нас... Ні, тут у нас більше нічого нема. Може, нотаточку нейку знаєте. Вже вілі... Не пам'ятаю, ведаєте. Так, ну світло виключати не будемо. Все равно не нам по рахункам платить. Хе-хе-хе.
Так что не переживаем. Так, мы сюда повинны были. Ты, брательник. Ты не. А, туалетик. Ну да, у туалетик корисно было бы сходить. У їх тут зомбі-апокаліпсис, а сантехніки як не працювали, так і не працюють. О! Угу. Ліковалку знайшли. Угу. Восяни тусять. Ух, у срачку. Я вибачаюсь просто. Так, а хто останнє? А? Чуваки, Jesus. вы кому хлусите, чуваки? Ну хтось ж повинен устать. Не? Ага, тут нам потрібні кусачки. По. Так. Та ви що, усі спите, типу? Мені подається тут некий подман. Ти тут? Ага, та. I'll get you out. Please. Give me your hand. Help me. I got you. Give me your other hand. Коли хтось намагається добрати у мене вареники з вишнею. Угу. Ось. Три штучки під землю у паркінг і до хатки. Ось у нас є 3... Ага, о, бачите, вот тут уже отрознивается то, что было у Демца. У льва такая комбинация, потом у нас однорог и женщина-водолей. Ось зараз усе прочнуться. Я не вже, двері ломяться. Боже, мужчина, які у вас крепкі ноги! Я вон! Та ти... Уйди! Ты собака! Господи! Обкусал нас ущи. Я не хочу хилку першую тратить. Я и помирать, правда, не хочу. Ага, зараз гэта вылезе.
успеем пробегче? Ага. Ну его, я пошла. Ага, гэтых я... Ну, конечно. Jesus. Так, хутенько пробегаем назад. Куди нам, куди нам? Туди? Туди. Давай, полезли, полезли. Бля. Фу, пацаны. Пацаны, страшно. For now. Thanks. Marvin Branagh. Leon Kennedy. There was another off strike. I couldn't... Here. I'm sure you did what you could, Leon. Does anyone know what started this? Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner. You're here now, Leon. That's all that matters. Okay, Lieutenant? I'm ready. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. This is good news. We can get you to a hospital. No, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I'd just slow you down. Now, you'll need this. I can't take him. Stop. And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. You take it out, or you run. Got it? Yes, sir. Я ведаю, мне заўсёды так Марвіна шкада. Ён такі, ну, аб'ектыўна добры дзядзька. Так, што мы з вами зробім? Ага. Малайчынка, памахацца можаш. Так, дзе мы? Мы з вами пакінем адзін пісталет, ён усё роўна нам не спатрэбіцца. Вось. У нас будзе наш пусты. Вось, што мы можам зрабіць? Мы адразу можам... А чё, не? А. Так. Мы адкрылі сабе тут праход. This is not how I imagined my first day. Фу, разумею, я таксама першы дзень на працы так думала, Лявон. Ты не адзін у гэтым плане. Так, у льва мы можам з вами забраць штучку. Тык. Да, я ведаю. Не нудзі. Вось. У льва нам лев, галінка, курка. Давайте. Першы у нас лев. Лев. Вось. Далее у нас галинка и курка. Во.
Далі льва. Льову сюди ставимо. Тепер біжимо вниз і кладемо його туди. Ну, у сенсі уставляємо. Не кладемо ще. Так, нам треба буде знайти однорога і знайти жінчинку. Використовуємо. Вуу! Elliot was right. Yeah, but the passage isn't open yet. Все як було. Пайшлі далей. Калі што, можа, сёння будзе гэта першая серыя карацей, чым, да, то бок мы не пройдзем тую частку, што праходзілі за дэмку, але, выбачаюсь, мяне, правда, гэтыя налады трошкі выбілі сябе. Моя... У гэтым жыцці... Так. Нашу зброю залаткуем. Так, мы тут усё? Усё взяли. У вітальні. Ага, тут десь у нас штосьці. Не мармычы. Вось. Не? Вибачай, братан. А. Вось гэта я разумею. Шырокая пасмешка. А. Да ладно, пацану весело. Ага, тут нам патрэбныя дошки будуць. Эй! О. А? Ага, тут такие ключики. Ты будешь лежать? Ну, подається так. Добра. Добра. Так. Ты яшчэ не гэта того. Не памірай. Ага, вось. Тут нічого нема. Дошки будуть тільки там, вище. Так. Ці я повинна подійти, каб його тригернути. Ти. Ага. Вилізла. Усё, ляжунька, відпочивай. Да ты что? Гляньте. Яка активна жанчинка. Жанчина, особистые межи. Фу. Господи. Так. Ага, ого.
Тут нічого? Ні, тут щось є. Так, там не пройти. Бо кресли. А, нотатка. Ну, гэту нотатку мы, падаецца, уже з вами бачили, тому... Яна нам не цікавая. А, яшчэ? Во... Нас мапа, тое, што нам трэба. Так, тут мы ўсё сабралі. Ага, гэта мы туды можам пролезці, гэта я памятаю. Угу. Ну шо, полезли. Ага. Мне дали отшивку за то, що я його, типу, заразила? Цікаво. Типу, угу. Тут у нас щось є. Мужчина, уставать будете? А, гэта я памятаю. У нас тут не хапало кнопочек. Так, у нас не хапае двойки і тройки, але мы тады з вами ў дэнцы маглі ўзяць вось які былі вось 102. Ой, можа дайдзі, калі ласка. 102, 103 мы з вами ўзяць не можам. Бачыце, нас не хапае. Але вось 106 можам узяць, 109. Не мармычы. Ой. Так. 100. Ой. Так. 106. Угу. И 109 можем взять. 100 тут кого? Так, покуль назад выйдем. Возьмем то, что есть. Не ведаю, на что яна нам патрэбна, але давайте покуль возьмем. Это у нас патроны, да. А не, звычайные. Это наши звычайные. Шо? А, гэта той, які ляжаў. Ну що, падаецца, супакоіўся. Так, глянем, што з гэтага боку. 203 нам не падыходзіць. Але і 208 таксама нам не падыходзіць, таму што ж па 200. Да. Да ты шо? Пацан! Колькі тебе добіваць-то трэба? Ага, тут у нас картки немає. Бо ось у нас драбаш. І подається до його кулі. Добре. Пішли. Вау. Вылазь.
Отчепися, задрав. Все, квакай. Так, а мне подається, давайте все ж таки трошечки подхилимся. Яна якраз таки так нам. Это не моцная у нас ликовалка. О. Так. Оп. О. Ага, мы с вами сможем робить нам кольки. Ну, гэта зноў у нас уже было, мы гэта ведаем. А вось мы можем захавацца. Так. Пачатку включим свет. Святло. О, мы тут проявить пленку можем. Окей. Нам дали некий здымок. Вось гэта кайфово. О. Так. Я думаю, мы тут с вами сегодня скончим. Выбачайце, что будет такая коротенькая серия. Але... Ну, так вышло. Ничего. Пошнем спокойненько, потихеньку. Так что нормально, нормально. Так. Так, хочу переписать. Усё. Фух. Конечно, ну такое бадзёры у нас пачатак. І так, як нас папярэджвалі, дэмка адрозніваецца ад паўнавартаснай гульні. Спадзяюся, вам спадабаецца, таму што усе нылі, хочам, і пра іншыя гульні была, выніку ніхто нічого не глядзіць. Мои чувакі. Я трошки жартую, не переймайцеся і выбачайце, калі што. Я ў любым выпадку вельмі радая, што хтосьці штосьці глядзіць. Вось каментарам вельмі радая. Таму нічога. Зноў жа, я не самая цікавая летсплеерка. Будзем з вами тут праўдзівымі, так што ўсё зразумела. У любым. Як бы то ни было, ўсё ідзе як ідзе. Меня зовут Катерина, это канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!